Вітаю, шановне господарство. Сёння недзеля, традыцыйны час для нашага прамога этеру, таму размаўляем з вами пра здароўе, пра яго розныя аспекты, пра фізічнае здароўе, пра псіхалагічнае здароўе, пра асяроддзе і гэтак далей. І сёння тэма нашай размовы такая папулярная, часам здаецца такая, нават такая крышка папсовая, гэта стрэс. І тут існуе вельмі шмат непаразуменняў, вельмі шмат дэталяў, якія могуць кардынальна змяніць наше разуменне таго, што з'яўляецца стрэсам і як да яго ставіцца. Ну, па-першае, пад стрэсам мы часам разумеем любую такую нагрузку, любыя такія іспыты, любы такі ціск, як стрэс, так? Ціск найперш на нашу псіхіку, на нашае цела, і гэтак далей. Але ці з'яўляецца ціск абавязкова чымсьці дрэнным? Бо з іншага боку мы чуем, што калі ты сябе не ставіш у абставіны такога ціску, абставіны чэлленджаў, тады ў цябе няма нагоды развівацца, што трэба ставіць вялікія амбіцыйныя цэлі. З іншага боку мы чуем, што вельмі дрэнна таксама перастарацца, можна згарэць і гэтак далей. Дзе адрозненне? Чаму у адным выпадку знешні ціск выклікае, як гэта сказаць, павелічэнне тваіх сіл, а той жа ціск у іншых абставінах прыводзіць табе да выгарання? Здаецца, адзін і той жа стрэс, адна і тая ж нагрузка. Дзе тая мяжа, якая робіць стрэс карысным і якая робіць стрэс дрэнным? Пра гэта давайте пагаворым. Калі у вас па тэме стрэсу з'яўляюцца любыя пытанні на тэму стрэса, вы іх адразу можете задаваць у каментарах. Дамовіліся? Добра. Дык вось, першы момант. Давайте разберемся, што з'яўляецца самым дрэнным стрэсам. Уявіце сабе, што вы на прыёме ў стаматолага. І ён робіць тыя ж працэдуры, але не кажа, які сэнс у гэтым, проста сверліць, нічога не каментуе. Ён не кажа, калі пачне свідраваць. Ён не кажа, калі свідраванне зуба скончыцца. Вы не можете разумець, ці больно вам увогуле будзе і як доўга будзе доўжыцца гэты боль. Было проста зажахліва. Што гэта значыць? І вы яшчэ ляжыце ў крэсле, і вы нічога не можете кантраляваць. Самы горшы стрэс, які толькі можа існаваць, гэта некантралюемы стрэс, непрадказальны. У яго ёсць 4 асноўныя прыкметы. І вам варта іх ведаць, каб навучыцца распазнаваць такі стрэс. Таму што гэта самы шкодны для здароўя стрэс. Па-першае, што гэта за стрэс? Гэта стрэс, які не мае сэнсу. Бессэнсоўны. Проста невытлумачальны сэнсу. Проста не бачыце ніякага сэнсу. Нема ніякага ні сэнсу, ні нагоды, ніякага прычыны гэтаму здарыцца. І гэта вельмі важна. Таму што розныя маніпулятары, яны вельмі часта атакуюць без прычыны, таму што невытлумачальны стрэс, ён самы горшы для ахвяры. Па-другое, стрэс непрадказальны. Вы не можете прадказаць ні пачатак, ні канец гэтага стрэсу. Па-трэцяе, яшчэ невядома, калі гэты стрэс пачнецца, калі ён знікне, то бок яго працягласць незразумела. Ну і, канешне, гэта яшчэ сіла стрэса, ці будзе слаба, ці будзе моцна. Вось. Што з гэтым можна ўсім рабіць? Па-першае, усімі гэтымі чыннікамі, складнікамі можна ўпраўляць. Напрыклад, сэнс. Паглядзіце, як можа мяняцца. Напрыклад, вам кудысьці вы ідзеце, напрыклад, няма там, не ведаю, машыны, і пехам трэба прайсці даволі вялікую адлегласць. Калі вы ўспрымаеце гэта менавіта бессэнсоўна, я бы мог праехаць, а цяпер я марную дарма бессэнсоўна свой час, ідучы гэтымі нагамі, калі вам здаецца гэта бессэнсоўна, гэта ўспрымаецца цяжка і негатыўна. Як толькі вы ў гэтым можаце знайсці нейкі сэнс, тады ўсё на іншае месца. Вы выкарыстоўваеце, што гэты шлях для мяне магчымасць папрактыкавацца ў хадзьбе, фізічная актыўнасць, і гэта, наадварот, добрая нагода паклапаціцца пра сваё здароўе.
Таким чынам, вымушаны шпацыр для вас з'яўляецца не пакараннем, а наадварот, як толькі вы знайшлі сэнс, гэта зробіць ваш шпацыр, вашу прагулку ўжо больш прыемнай, ўжо больш асэнсаванай. Як толькі вы знайшлі ў гэтым сэнс. І вы можете ўспрымаць любы выклік менавіта як практыкаванне. Калі нагрузка робіць вашыя мышцы больш сильнымі, калі вы спраўляецеся са стрэсарам, гэта загартоўвае вашу псіхіку. Таму гэта таксама такая вось нагрузка. Нехта накрычаў, вы кажаце, клас, гэта практыкаванне, гэта не фітнес-зала, гэта псіхнес-зала. Псіхнес-практыкаванне. Таму я зараз буду трэніраваць тормазную здольнасць сваёй прэфрантальнай кары. Я стрымаю гэтыя свае эмоцыі. І буду задаволены сабой, таму што гэта практыка ўсведамлёнасці. Нібыта, калі вы падымаеце гантэлі, дык вось стрымліваючыся, вы пракачваеце свае мазгі. І мы можам успрымаць менавіта любы такі стрэс, знайсці ў ім сэнс, як сэнс практыкі, які робіць нас лепшымі. Па-другое, прадказальнасць. Калі мы спрабуем прадказаць стрэс і памыляемся, гэта вельмі нас таксама дэматывуе. Ну, вы можете просто сказаць, што цярпець любы стрэс, нават любы самы страшэнны боль, ён не бесканцоўны, ён не бясконцы. Бо ўсё роўна мы ці памрэм, ён не можа быць бясконцым, ці проста згубім прытомнасць. І як ні круці, больш даўжэй, чым за сваю працягласць жыцця, мы ўсё роўна з вамі, шаноўнае гаспадарства, цярпець не зможам, таму ўсё, што з намі адбываецца, ўсё безумоўна мае відавочны і непазбежны канец. Таму мы зробім такі канец для нашага стрэсу, так зробім. Вось. Такая вось гісторыя. Яшчэ вельмі важным такім нагоды, пра сабак таксама. Вось быў таксама такое даследаванне, які тычыцца менавіта псіхалагічнага стрэсу. Сабакам паказвалі круг і авал. І калі яны маглі іх адрозніць, тады сабаку узнагароджвалі ежай. І потым гэты авал рабілі ўсё больш падобным да круга. І потым, калі сабакі не маглі на вока адрозніць, яны пачыналі скуліць, падалі і ўсё, і адмаўляліся, упадалі ў дэпрэсію такую. Вось. Ці памятаеце, безумоўна, уплыў стрэса на актыўнасць. Памятаеце сабак Селігмана, калі іх білі токам і з клеткі не давалі ім выскачыць. І потым, нават калі клетка была адкрыта, сабакі проста клаліся і цярпелі гэты боль, хоць нават мелі відавочную магчымасць яго пазбегнуць. Вось, да чаго гэта прыводзіць? Таму што існуе добрая і даволі даказальная тэорыя, што дэпрэсія, што выгаранне узнікаюць менавіта з-за дзеяння непрадказальнага стрэса, некантралюемага стрэса. То бок яшчэ раз, давайте гэтую важную формулу паўтарым. Кожная секунда вашага часу, кожная секунда вашай увагі, сіл, намаганняў, якую вы прыкладаеце на то, каб кантраляваць тое, што вы не можете кантраляваць, прыводзіць да вашага выгарання. Яшчэ раз, як узнікае некантралюемы стрэс. Калі вы спрабуеце кантраляваць тое, што не знаходзіцца ў зоне вашага дасягнення, тое прыводзіць да выгарання. Калі вы кантралюеце і фокусуеце, засяроджваеце сваю увагу на тым, што знаходзіцца ў зоне вашага дасягнення, гэта толькі пракачвае вашы сілы, узмацняе і узбагачае вашу асобу. Разумееце? Гэта важнае і прынцыповае адрозненне. Таму ў любой сітуацыі, у любы стрэс, лепшае пытанне, якое вы можете сабе сказаць, гэта што ў гэтай сітуацыі я могу кантраляваць. І фокусуйце сваю увагу выключна на гэтым. Нават існуюць, безумоўна, гісторыі з концлагераў, як экстрэмальная умова, і як людзі спрабавалі кантраляваць, што нават у концлагерах. Неважна, гэта фашысцкія ці савецкія лагеры. У ГУЛАГе, напрыклад, адзін аўтар пісаў, што ён, напрыклад, заўсёды з барака выходзіў трэцім з канца. Гэта таксама кантроль праз рытуал, але гэта кантроль. Ён дае хоць нейкую адчувальнасць таго, што вы кантралюеце сваё жыццё. Ці, напрыклад, псіхолог у канцлагеры, вядомая кніга, там яны стараліся рабіць усё, што не забаронена. Любая спантанная актыўнасць. Паглядзіце, якая прынцыповая розніца. Калі вы проста пасіўна рэагуеце і робіце то, што ад вас вымагае стрэс,
Гэта адзін від дзейнасці, і ён не ідзе ў залік. Калі вы спантанна робіце нешта дадатковае, все, што магчыма, все, што ад вас не патрабуе стрэс, гэта менавіта спантанная, уласная толькі вам асабістая дзейнасць. І яна мае безумоўны моцны тэрапеўтычны ўплыў. Так, вы ў стрэсе, вось ад вас вымагае стрэс рабіць, але яшчэ можна пагладзіць кота, ці паліць крышку кветкі, ці камусь з кімось яшчэ паразмаўляць. І вось менавіта гэта дадатковая актыўнасць, яна дазваляе вам захаваць не выйграць. Бо гэта вельмі важна. Ведаеце, падчас стрэса мы адчуваем, што у нас не хапае сіл, і мы трапляем у такую вялікую пастку. Мы пачынаем эканоміць сілы падчас стрэсу. І гэта прыводзіць да такой такая неспадаючая спіралі. Мы адчуваем сябе стамлёнымі, пачынаем менш клапаціцца пра сабе, self-care рабіць, пачынаем менш часу выдзяляць на розныя хоббі, на сваё задавальненне і самі пачынаем пілаваць сук, на якім сядзім. Чым менш мы клапоцімся пра сабе, чым больш мы патакаем сабе праз розныя пераяданні, серфінг, у рылсах і гэтак далей, тым менш у нас застаецца сіл. Чым менш у нас застаецца сіл, тым менш мы пачынаем самі сабе радаваць, шукаць нешта цікавае, радавацца жыццю, і яшчэ ў нас становіцца менш сіл. І мы вось па такой спіралі проста слізгаем уніз да выгарання і дэпрэсіі. Таму, безумоўна, падчас стрэсу вельмі важна шукаць крыніцы энергіі, і гэта крыніцы, гэта тое, што вам падабаецца, нават пра сілу, гэта варта рабіць, нават калі кажацца, што гэтага немагчыма рабіць. Два пытанні. Прафесійнае выгаранне як узнікае? Менавіта па гэтай прычыне. Калі вы прыкладаеце намаганні і вы расцеце як спецыяліст, у вас не будзе аніякага выгарання. Безумоўна. Калі вы сфокусаваны выключна на тым, што вы можете кантраляваць, калі у вас ёсць рост, калі у вас ёсць прагрэс, вы не будете выгараць. Выгаранне пачынаецца тады, калі вы бярэце на сябе адказнасць за кампанію, за іншых людзей, спрабуеце кантраляваць думкі іншых людзей, спрабуеце брацца за тое, што не знаходзіцца пад вашым кантролем, 100% выгаранне. Яшчэ раз пра гэтую формулу, яна вынікае яшчэ са старажытнага стаіцызма. Калі вы пачынаеце намагацца кантраляваць тое, што не пад вашым кантролем, кожная секунда вашага часу накіраваная на тое, каб кантраляваць некантралюемае, прыводзіць да выгарання. Кожная секунда вашага часу накіраваная, каб кантраляваць тое, што знаходзіцца ў вашым локусе контроля, прыводзіць да паляпшэння вашага здароўя. Гэта вельмі важна. Яшчэ раз, вы чытаеце трывожныя навіны розныя ваенныя. Вы выгараеце, таму што вы адчуваеце пасіўнасць, навіны выклікаюць пасіўнасць. Кожны раз, калі вы не чытаеце навіны, але вы задонацілі на ВСУ, гэта паляпшае ваш кантроль, таму што гэта паляпшае ваш настрой і ўзровень энергіі, таму што вы адчуваеце, што вы можете зрабіць рэальнае карыснае дзеянне. Вось так гэта працуе. Яшчэ пытанне пра добрая заўвага, увага на некантралюемы стрэс, у нейкім сэнсу ўжо кантроль. Так, цалкам згодны, трапная заўвага. Добрый вечер, якое ваше стаўленне да антыдэпрэсантаў? Стаўленне добры лек, калі ўжываецца адносна стадыі. Напрыклад, калі мы кажам пра лёгкую дэпрэсію, то пэўна вялікага сэнсу няма. Пры дэпрэсіі сярэдняй і цяжкай ступені, безумоўна, у іх ёсць сэнс у антыдэпрэсантах, але яны даюць штуршок, а далей справа за вами. Тут, ведаеце, такая ж гісторыя, як з азэмпікам, напрыклад. Калі вы проста пачынаеце піць азэмпік, вы калоць азэмпік, вы худнееце, але калі вы спыніцеся, ўсё вярнецца назад цягам году. Чаму? Таму што вы не зрабілі ніякіх перамен у сваім мысленні, уладзе жыцця і гэтак далей. Ёсць эфект, але ён знікае. Тое ж самае з антыдэпрэсантамі. Проста антыдэпрэсанты без псіхатэрапіі, без перасэнсавання, што прывяло да дэпрэсіі, без змены ладу жыцця. Яны таксама папрацуюць, акажуць нейкі эфект, але ён будзе, безумоўна, часовы. Але як штуршок, які я не могу надаць, і пасля гэтага штуршка вы пачынаеце таксама змяняць і пераасэнсоўваць сваё жыццё, безумоўна, гэта з'яўляецца найлепшай тэрапіяй, якая толькі можа існаваць. Так, пытанне задавайце, шановнае гаспадарства. Мы абмяркоўваем стрэс, і абмяркоўваем ёсць добры стрэс, ёсць у нас дрэнны стрэс. І зараз яшчэ з вами пагаворым пра другую разнастайнасць, пра другі від
напрыклад, так, стрэсу, ну, вот яшчэ пытанне адкажу, а калі мои нейкія намаганні могуць змяніць дзеянне чалавека, але выпадак 50 на 50? Ну, як, в намаганні вы свае можете тут таксама такую няўпэўненасць можна вельмі лёгка трактаваць. Вы робіце то, што вы можете зрабіць, і то, што вымагаецца, а далейшы вынік вы просто яго не чакаеце, таму што вы давяраеце сусвету. Вы можете кантраляваць свае дзеянні, але не наступствы сваіх дзеянняў. Калі вы адчуваеце, што вы можа нешта зрабіць, напрыклад, падказаць і дапамагчы чалавеку, вы гэта робіце, гэта пад вашым кантролем. Але заставіць чалавека змяніцца не пад вашым кантролем. Ну, ведаеце, як можна асла падвесці да вады, але немагчыма прымусіць яго напіцца. Тое ж самае з іншым. Таму, калі вы падзяляеце, окей, я прывёў асла да вады, і я сваю справу зрабіў. Всё, моя справа зроблена, я паварочваюся. Я шчыра жадаю аслу напіцца вады і не памерці ад смагі. Але больш я тут не магу гэтага зрабіць. Яшчэ одно пытанне, што зрабіць з панікай пры стрэсе. Ну, тут, па-першае, што проста вельмі працуе, гэта прывязацца да рэальнасці. Вы пачынаеце называць гукі, называць колеры, называць тое, што вы бачыце, і такое заземленне, гэта вельмі добрая гісторыя. Ну і таксама пры панікі вельмі памагае прыкладанне дыхальнае усталяваць, просто прыладу іх, мільён бесплатных на тэлефоне, і просто паддыхаць. Таму што пры панікі вельмі часты сімптом гэта гіпервентыляцыя, якая толькі павялічвае паніку. Калі вы цягам 5 хвілін зможаце кантраляваць сваё дыханне, даю вам рады, можете мяне праверыць, паніка адразу зменшыцца. Ну, вяртаемся к нашаму стрэсу. Дык вось, яшчэ адно адрозненне ад добрага ці дрэннага стрэсу. Гэта фізічны гэта стрэс ці псіхалагічны гэта стрэс. Вось мы казалі, кантралюем і не кантралюем. У чым іх адрозненне? Ну, вы ведаеце, што многія нашы намаганні ў сферы здаровага ладу жыцця, і яны з'яўляюцца насамрэч стрэсарамі для нашага цела. Сапраўды гэта стрэс. Калі вы галадаеце суткі, гэта стрэс. Калі вы пашлі ў спартовую залу і падымаеце розныя цяжкія прадметы, гэта таксама стрэс. Калі вы прымаеце халодны душ, стрэс. Калі залазіце ў сауну ці гарачую ванну, гэта стрэс. Калі вы робіце масаж такі моцны, гэта стрэс. Калі вы расціраеце сваё цела калючым валікам, гэта стрэс. Дык што атрымоўваецца? Усё гэта дрэнна? Не, мы ведаем, што гэта карысна. Дык вось у чым гісторыя. Аказваецца, што фізічны стрэс, які з'яўляецца кароткім, кантралюемым, ён прыводзіць да такога эфекта, які называецца гармезіс. Гармезіс – гэта карыснае ўздзеянне стрэсу. Разумееце? То бок такія ж рэчы, напрыклад, як кафеін, ці берберын, ці як у раслінах, гэта таксама стрэс. Расліны выпрацоўваюць гэта хімічныя рэчывы для таго, каб забіваць жукоў, якія іх паядаюць. А чалавек вялікі больш за жука, таму для нас гэтая атрута для жукоў у выглядзе кафеіна не толькі нас не забівае, але яшчэ і так заўважна бадзёраць. Разумееце, то бок мы спажываем атруту, якую вы выпрацавалі расліны, каб абараніцца ад жукоў. Але гэты маленькі стрэс для нас так дзейнічае толькі як стымул. Дык вось, усе гэтыя стрэсары, халодныя, напрыклад, загартоўванне ў халоднай вадзе, ці вельмі гарачая сауна, пазітыўна ўплываюць на наша жыццё. Чаму? Ці, напрыклад, галадоўка, ці, напрыклад, спорт, ці бег, ці сілавыя трэніроўкі ў мацоўні. Дык вось, яны, гэтыя фізічныя стрэсары, менавіта на цела, якія накіраваны, яны, акрамя ўсяго іншага, яны выклікаюць актывацыю супрацьстрэсавых сістэм. І гэта вельмі важная гісторыя. Любы такі гостры стрэс, ён выклікае актывацыю супрацьстрэсавых сістэм. Арганізм падымае ўзровень эндарфіну, сератаніну, і вы адчуваеце гэту прыподнятасць ці пасля сауны, ці калі пагаладалі суткі, у вас таксама такі ўзнеслы настрой, ці пасля прабежкі, вы сабе крута адчуваеце. Гэта вынік дзеяння супрацьстрэсавых сістэм. І таму, чым больш у вас псіхалагічны стрэс, тым больш вам трэба чаго? Фізічнага стрэсу, каб яго збалансаваць. Напрыклад, паглядзіце,
Калі вы пазаймаліся добра спортам, дык арганізм у вашым мозге аўтаматычна выпрацоўвае вялікі ўзровень гамма-амінамаслянай кіслаты, якая з'яўляецца тормазным медыятарам. То бок яна дзейнічае аналагічна розным бензадіазепінам, якія, напрыклад, назначаюцца пры панікі ці пры трывожных расстройствах. Таму, пры трывожных разладах, таму менавіта падчас трывогі ды дэпрэсіі вельмі важна яшчэ і, як гэта сказаць, больш займацца спортам менавіта, таму што спорт, ён дзейнічае тут лепш і бяспечней, чым за лекі. І таму камбінуйце, прабегліся, халодны душ, пагаладалі, пацягалі гантэлі. Вось у вас ужо цалкам ёсць мільён запасаў свайго стрэса. Вось, такая вось гісторыя. І псіхалагічны, дарэчы, стрэс, ці хранічны стрэс, ён яшчэ небяспечны, безумоўна, тым, што ён не мае вось гэтага здольнасці неяк запавольваць ці нешта змяняць, такі антыстрэсавая сістэма. Таму дабаўляйце больш фізічнага стрэса, каб супрацьстаяць псіхалагічнаму стрэсу. Ну і пытанне яшчэ ад нас спадарня. Пытае, калі ласка, дайце вызначэнне слову стрэс. Калі я крычу на дзяцей, і ў іх ці ў мяне стрэс адбываецца. Ну, глядзіце, што мы, скажем, пад стрэсам з'яўляецца. Калі, напрыклад, пад стрэсам найперш з'яўляецца тое, што выводзіць сістэму з яе раўнавагі. То бок, калі вы ўвесь час крычыце на дзяцей, і гэта вас не заводзіць, проста вы звыкла на іх крычыце, для вас гэты крык не з'яўляецца стрэсам, таму што вы ўвесь час крычыце на дзяцей. Але калі вам не хочацца крычыць, калі вы крычыце з-за таго, што згубілі кантроль, і гэта не з'яўляецца вашым нармальным станам, гэта выводзіць вас сабе, тады гэта, безумоўна, тут з'яўляецца стрэсам. Калі, напрыклад, чалавек вагой 40 кг падымае 100-кілаграмовую штангу, для яго з'яўляецца гэта стрэсам. Для бодыбілдера ці атлета падняць такую штангу не з'яўляецца стрэсам, таму што для яго гэта звыклая працоўная нагрузка. Разумееце? То бок крытэрый стрэса тое, што выводзіць вас з раўнавагі. І чым мацнейшымі вы становіцеся, тым менш рэчы могуць вывесці вас з раўнавагі. Вы можете нават заўважыць гэтае выгаранне па меры таго, як усё менш дробныя рэчы выводзяць вас, вы пачынаеце злавацца ці выводзіць вас са стану раўнавагі. Гэта значыць, вашы рэсурсы таюць. То бок вы ў больш моцным стане, калі мала што можа вывесці вас з раўнавагі. Это значыць, у вас шмат рэсурсаў антыстрэсавых. А калі вы гатовы звар'яцець ад любой дробязі, то, безумоўна, гэта значыць, ці вас на стрэс падсаджвае кожная дробязь, ці нейкі незнаёмы вам чалавек, то у вас там ёсць пэўныя праблемы, безумоўна. Так. Я нагадаю, што мой курс «Усвядомленая стрэсаўстойлівасць», он бясплатны на расійскай мове, усе свае старыя курсы я выклаў, таму, безумоўна, можете яго паглядзець, там шмат слушных парад. Так, як выйсці з кола стрэсу і пачаць штосьці рабіць? Ну, вы самі ўжо адказалі на сваё пытанне, трэба пачаць штосьці рабіць, і найперш гэта пачынаецца з дзеянняў. Вы нешта робіце, становіцеся больш упэўненымі ў сабе, працягваеце яшчэ гэта рабіць, то бок проста чакаць знікнення нейкага стрэсу яго немагчыма, таму што само чаканне робіць вас больш слабым і больш уразлівым. І разумееце, такая штука, што многія праблемы ў нашым жыцці, яны ніколі не знікнуць. Ну, насамрэч, яны не будуць так гэта знікаць. Вось. Таму ўсё, што застаецца нам, гэта станавіцца мацней, каб перарасці гэтыя праблемы. Яны нікуды не знікнуць. Вось. Ну, глядзіце, дакладней кажучы як. Калі мы сустрэліся з праблемамі на тым жа ўзроўні, так, з нейкім выклікам, адзін на аднаго, і мы, напрыклад, адчуваем стрэс, у нас ёсць дзве магчымасці. Ці мы можам здацца, як гэтыя сабакі, выгараць, запаўсці пад нейкую, там, не ведаю, пад нейкую коўдру і проста там дэградаваць, ці мы можам перарасці гэтыя праблемы. То бок шлях уніз ці шлях уверх. Вось такая вось рэакцыя. Шлях уніз, гэта вы можете назіраць, гэта людзі, якія часам сутыкаюцца са стрэсам, іх бачна такі менавіта шлях уніз. Выгаранне, інфантылізацыя, рэгрэс і гэтак далей.
Вось. Гэта шлях уніз. Дзеці ці лепш са стрэсам, залежыць колькі рэсурсаў у дзяцей. Дзеці могуць быць рознымі. Калі кусае губы, можа гэта быць і аральная проста звычка. У дзяцей, дарэчы, шмат вось гэтых аральных звычак, іх трэба адвучваць. Яны могуць смахтаць, язык, губы прыкусаць, нешта яшчэ рабіць. Всё гэта проста пытанне выхавання. Вось. Так, крыку, адказ на крык, гэта ж дрэнна. Ну, канешне, гэта дрэнна. Навошта так рабіць? Як сказаў яшчэ Марк Аўрэлій, лепшая помста вашаму ворагу гэта не быць падобным да яго. Вось, памятайце пра гэта і ўсё. Пра гэтую гісторыю. Яшчэ пытанні? Шаноўнае гаспадарства. Мне заўсёды яшчэ цікавіла, вот тут некалькі чалавек прысылае запыт далучыцца да эфіра. Шаноўнае гаспадарства, а што вы хаціце? А ці грызці пазногці гэта таксама стрэс? Добрае пытанне, і тут я раскажу пра яшчэ адну групу дзейнасці. Называецца такая, як гэта мы перакладзем, скажам па-беларуску, такая неўзбочная, так сказаць, змешчаная актыўнасць, якую мы змясцілі кудысьці. Што гэта значыць? Памятаеце італьянскі фільм, дзе украшение строптивой, ці строптивага, такі з Челентана, памятаеце? І ён там, калі яму жанчына адмовіла, дык ён дровы рубіў. І гэта тыповы прыклад такой змешчанай актыўнасці. Што гэта значыць? Калі мы не можам накіраваць сваю сілу на вырашэнне гэтай праблемы, мы яе змяшчаем на нейкае іншае дзеянне. Вось ён, напрыклад, у гэтым фільме адчуваў незадаволенасць, але, будучы, з'яўляючыся такім нармальным чалавекам, ён жа не робіць злачынства ці нейкі там гвалт, а ён направляе сваю актыўнасць, каб не проста цярпець, менавіта на тое, каб рубіць дровы. Таму, калі вы адчуваеце, менавіта сутыкаецеся са стрэсам, вы можете накіраваць сваю энергію, напрыклад, прыбрацца ў хаце, так, памыць падлогу, напрыклад, пачытаць нешта вывучыць, спець песню, ці проста станцаваць гэты стрэс. І гэта нашмат лягчэй, чым церапець. Што гэта значыць? Сутыкаючыся стрэсам, і калі у вас няма магчымасці напрамую з ім нешта рабіць, вы тады збочваеце, накіроўваеце сваю энергію ў бок. Ці планку становіцеся. Вось былі даследаванні, калі мышам рабілі нейкі стрэс, там проста іх там білі нейкім ці токам, ці нешта яшчэ, у адным выпадку яны проста цярпелі, а ў другім ім да вайны проста грызлі там нейкі пруток. Просто адчайна грызлі. І вось тыя мышы, якім была магчымасць падчас нейкага стрэсу нешта грызці, то бок прыкладаць свае намаганні не напрамую, а нават такія змешчаныя, у гэтых мышэй было нашмат менш фізіялагічных сімптомаў стрэсу, разумееце? То бок рабіце хоць што-небудзь падчас стрэсу, галоўнае не трэба вось так цепянець і ўпадаць нейкае амярцвенне. Вось гэта самае галоўнае. Горш за ўсё падчас стрэсу нічога не рабіць. Гэта рабіце хоць што-небудзь падчас стрэсу. Ну, літаральна што заўгодна. Таму, безумоўна, і валанцёрства, і нейкая дапамога у любой форме гэта нашмат лепш, чым вы будзеце проста пасіўна чытаць навіны і ляжаць на канапе. Гэта найгоршая форма, самая шкодная для вашага псіхічнага і фізічнага здароўя. Яшчэ пытанне, шаноўнае гаспадарства. На пару хвілін застаецца. Задавайте ваши пытанні. Все, что вы хотели даведацца про стресс и боялись спытаць. Ну и калі што пачытаць, стресс, гэта, безумоўна, стоікі, мои любимые. Ёсць класіка, можна пачаць з Эпіктэту, ці можна пачаць з Сінекі, ці можна пачаць з Марка Аўрэлія. Марк Аўрэлій the best. Безумоўна, ёсць яго і беларускі пераклад, можна спампаваць на кнігі Бай. Вось, але хочацца таксама, мяне таксама ёсць з маіх ідэй зрабіць нейкі новы пераклад Марка Аўрэлія, таму што той чалавек, які перакладаў, трэба, дарэчы, добра ведаць стойкавы стаіцызм, каб дакладна і трапна перакласці, каб ведаць, што там маецца на ўвазе. Яшчэ пытанні, шаноўнае гаспадарства.
Тады, калі няма пытанняў, усім да пабачэння, і заданне на наступны тыдзень гэта што зрабіць? Дабавіць больш фізічнага стрэсу ў сваё жыццё, узяць кантроль над тымі, што вы можаце зрабіць, і насамрэч, калі кантроль ён не робіцца, рабіць усё, што можна ў вашым жыцці. Галоўнае, не ляжаць пасіўна, як тыя сабакі, якіх там білі токам. Танцаваць, пець, чытаць, прыбіраць, дапамагаць. Чым больш у вас спантаннай актыўнасці, тым лягчэй вы пераносіце гэты стрэс і захоўваеце сваё псіхічнае і іншае здароўе. Ну, яшчэ пытанне, як прыбраць стрэс ад навін, не магу не чытаць навіны. Я вас разумею і зараз растлумачу, чым механізм. Называецца гэта doom-scrolling. Існуе такі нават тэрмін. Doom-scrolling – гэта калі вы працягваеце гартаць, не ведаю, там навіны ці нейкую ленту, вы адчуваеце, што вам відавочна становіцца горш, але вы не можете спыніцца. То бок такі ці трэш-скролінг. У чым гэта ілюзія, я вам раскажу, і вы будете ведаць, як мозг падманвае вас. Мы не можам спыніцца не чытаць навіны, таму што натуральная рэакцыя нашага мозгу гэта заўсёды трымаць крыніцу пагрозы перад вачыма. То бок, калі вы глядзіце там National Geographic ці нейкія іншыя фільмы, вы бачыце, што, як, напрыклад, у саванах Афрыцы пасвяцца нейкія зебры, побач львы, і зебры скубуць траву, але адным вокам ўсё роўна косяць там, дзе там леў, дзе там леапард знаходзіцца. І гэта вельмі важна, таму што калі мы не бачым крыніцы пагрозы зараз, пэўна, яна заходзіць да нас з тыла, і гэта выклікае нервовасць. Таму, калі мы чытаем навіны, гэта стварае ілюзію, што мы трымаем пагрозу перад вачыма, і мы ўсё ведаем, мы ў бяспецы, таму што мы бачым пагрозу. Але гэты натуральны механізм сачыць за драпежнікамі у дзікай прыродзе, ён не мае аніякага дачынення і з'яўляецца памылкай. Што сабе варта сказаць? Калі я, паўтараем нашу фразу, ведаеце, вялікую, якую мы сказалі, калі я кожная секунда майго часу, якую я накіроўваю, кантраляваць тое, што не з'яўляецца пад маім кантролем, прыводзіць да маёй вывучанай бездапаможнасці выграння. Таму замест такіх навін чытайце, калі хочацца, лякальныя навіны, што ў вашым горадзе адбываецца і гэтак далей. Гэта нашмат карысней. Ці ёсць сувязь між стрэсам і схаванай агрэсіяй? Стрэс-агрэсія – это асобная тэма. Яна, безумоўна, є, але гэта зараз не наше пытанне. Дзякую всім, хто далучыўся сёння. Убачымся праз тыдзень. Калі будуць ідэі для новай тэмы, то ты дадавайце іх у каментарах пад гэтым відэа, пра што б вам хацелася далей паслухаць. Усім добрага працоўнага тыдня, шановнае гаспадарства. Убачымся. Да пабачэння.